Happy Love Day to you. Happy Love Day to you. Happy Love Day, dear everyone. Happy Love Day to you. Sveiki, draugai! Su jums Marianna. Привитание, сябры, з вами Маріянна. Я сёння хочу павіншаваць вас з Днём Святого Валентина і перш за ўсё хочу паказаць вам, як я ўпрыгожыла вось сваё месца, ўжо ў лютым, напярэдадні, можна сказаць, гэтага свята. Этого Дня Святого Валентина. У меня, конечно, тут присутнічаюць сардэчкі, і іх шмат, галоўныя сімвалы, так? Галоўны сімвал, конечно, Дня Святого Валентина – гэта сэрцы. І ўсё у форме сардэчка. Галоўны персонаж – гэта, конечно, акрамя Святого Валентина – гэта купідончик, the Cupid. У меня таксама тут вот вы можете бачыць некалькі купідончикаў, якія лятаюць, і они вельмі naughty, шалаўлівыя, азарныя, или ён, у меня іх некалькі, таму я кажу яны. А так купідончик, ён такі шалаўлівы, і ён сваімі стрэламі шпуляе ў сэрцы людзей, и примушаю их любить. Значит, fall in love with somebody, да? Как бы по-английски, мне вельми подобается вот это выражение, to fall in love into somebody. Это значит упасть в любовь с кем-то, да? И получается, отрымоўваецца, что наши сердца поражаются стрелами Амура, і мы пачынаем кагосьці кахаць. Вось, значыць, сімвал гэта купідон, сімвал сэрцы, сімвал, конечно, red roses, у меня таксама тут ёсць яны, пабольш, паменш. І, конечно, сімвал тое, што мы дарим падарункі. Chocolates. Как правило, это шоколадные, могут быть конфеты, альбо шоколад. И оформлять свои подарунки можем по-розному. И да, конечно, есть еще одна традиция, это как бы не символ, а традиция, это досылать поштовки, валентинки, якія могут быть не подписанные, и той человек, які атрымаў валентинку, мусіць здагадацца, хто это яго кахае, хто яго любіць, і здагадацца, хто аўтар гэтай валентинкі. Но у мяне валентинкі тут как бы представлены в виде сардэчак у выглядзе. Акрамя сімваляў Дня Святого Валентина, у меня ёсць тут прысутнічаюць ужо птушкі, сінічкі. Па-ангельску сініца tit. 3 буквы, 3 літары, T-I-T, tits. Сінічкі, якія сімвалі не толькі как бы зімы і лютага, але таксама ўжо прадвеснікі вясны. Таму што ў лютым, как бы мы не хацелі, які б маразы не стаялі, якія ў нас таксама чакаюцца яшчэ на наступным тыдні, пасля Дня Святого Валентину будзе зноў да мінус 20 нават ноччу, мінус 17. Я вообще, конечно, здзіўленая зімой гэтага года 26-го. І, але які б маразы не стаялі, я лічу, што дыханне весны, ось дыханне, подых весны, пасля Крісмасу, Нового году, все, ён уже надыходзіць. Адзін з самых галоўных таксама сімваляў і персонажей Дня Святого Валентина
не тільки сердечки, які ось тут от переплетені у нас, у двох наших сердець, але і teddy bear, плюшеві мішки, teddy bears, які, звісно, так само дарять один одному. Звичайно, це хлопець, або мужчина дарить жінчині, дівчині. Ну і ось так. Ось така у нас сьогодні композиція. Вітаю тепер уже у кадрі. І хочу вам спеть ще раз. Happy love day to you. Happy love day to you. Happy love day, dear everyone. Happy love day to you. Ну, мы все ведаем гэтую избитую фразу, что любви все возрасты покорны. Таму, и, конечно, не глядячи и на мой узрост, я так само захоўваю гэты романтизм гэтага дня, гэтага свята. Ён давно уже ператварыўся з рэлігіёзнага свята на такой, ну, как бы, одни называют День всех влюбленных, День любви. Я гляжу на яго ширше, ширэе. Я успрымаю гэты дзень як дзень не толькі кахання і любві паміж мужчынай, жанчынай, хлопцам і дзяўчынай, але паміж проста любоўю да бацькоў, да прабацькоў, да сестры, да брата, да дзяцей. І дзеці могуць таксама сказаць у гэты дзень: «Мама, папа, я тебя люблю». По раздельности, конечно, поособку. «Мама, я тебя люблю», «Папа, я тебя люблю», «Сестричка, я тебя люблю». Тому что у нас, звычайна, ну, ось цягам гэтага году нашага жыцця, ад 14 лютага до 14 лютага, язык как бы не вельмі паварочваецца, не вельмі шмат повадаў сказаць «я тебе люблю». І вось тут і ўзнікае якраз гэты дзень, калі можна і даслаць камусьці, бросіць у паштовую скрыню, напісаць і бабулям, і дзядулям, і бацькам, і іншым сваякам, і сяброўцы, альбо сябру, сказаць: «Я цябе вельмі люблю, тому, что ось просто так, можно просто так, за что люблю». Но добра, калі сказаць за что. Конечно, это ніколі не будзе, так сказать, занадто. Так? Вось, так что, конечно, трэба как бы любіць адзін аднаго, але я з іншага боку разумею, што жыццё вельмі рознае, яно складаецца па-рознаму. У кожнага чалавека ёсць, ну, розныя сітуацыі, і, магчыма, ну, вось так, можа, адзінокія людзі, ну, ім можа паказацца, што ніхто іх не любіць, альбо яны нікога не любяць. Ну, у тым разуменні, як паміж мужчынай і жанчынай, напрыклад. Таму я ўсё ж такі віншую вас усіх з гэтым днём, хто яго святкуе, хто не святкуе. Я проста хочу пазычыць усім, так, увогуле, у жыцці, любіць, каб было каго любіць, і быць любімымі. І я люблю вельмі казаць это in English, по-ангельску. I wish you to love and to be loved. В этом выражении есть два инфинитива. Один in active voice, в действительном залоге, to love, и второй инфинитив в страдательном залоге, in passive voice, to be loved. Вот можно как раз звернуть увагу и на английскую грамматику. Еще раз со святом, любите, будьте любимыми и робите, ну, заховывайте романтику. Нам вот по 67 годов, и
мы дагэтуль захоўваем романтику, і нічога там дрэннага нет. Ось. І по-рознаму, конечно, у нас жыццё складваецца, але у цэлым мы такія даволі романтычныя. І таму, как бы, гэта не дае нам становіцца сталымі раней часу. Ось, так што... Таксама захоўвайце романтызм, романтику і любіце. Все. Пакуль.